Итак, усіх са святам. Сёння у нас дзень роднай мовы. І да гэтага свята у нас прысвечана такое мерапрыемства квіз да дня роднай мовы. Ну, усё зразумела з назвы, што гэта пра родную мову. Вось тут сабраліся студэнты, моладзь, якія будуць удзельнічаць у гэтым квізе. Магчыма, вы чулі, што гэта такі за квіз. Гэта квіз не проста. Ён адбываецца, там ёсць прызы. Прызы ў відзе піва. Піва і, магчыма, там штосьці яшчэ, кнігі. Вось. Гэта квіз на Валадаркі завецца так таму, што гэта вуліца Валадарскага 7, насупраць СІЗА на Валадаркі. І вось тут ёсць вось такая вось рэч. Гэта дошка да стагоддзя аб'яўлення БНР, якую так і не ўсталявалі там, дзе яна павінна быць усталёвана. Женя, улыбнись, стрим идет. Через несколько минут мерапрыемства гэта, праз некалькі хвілін мерапрыемства гэтае пачнецца, і мы побачым, што тут адбываецца. Якая прыгожая сапраўды, да, усіх са святам. Так, размаўляю по-беларуску. Вельмі хутка квіз пачнецца, амаль праз некалькі хвілін. Так, вельмі утульнае мястэчка, і тут ёсць нават дошка БНР. Гэта кафе Биршоп. Биршоп, ці як там яно завецца? Так, да. Биршоп. Валадарскага 7. Калі у вас ёсць магчымасць, вы яшчэ можаце сюды прыйсці і паўдзельнічаць. Пераможца атрымае за першае месца 6 літраў піва. Пакуль яшчэ не пачалося, трэба вось. Добрый вечер. Ага, вось, пачынаем. Поважанное господарство. Дозвольте повіншаваць усіх вас з Міжнародним днем родної мови. Сярод тысяч натуральных і штучных моў кожны чалавек на зямлі мае адну мову, забыць якую яму немагчыма, нават калі б і вельмі хацелася. Гэта родная мова, мова, якой чалавек валодае літаральна ад нараджэння. Але так складна і зразумела толькі ў падручніках лінгвістаў. У жыцці ж бывае па-рознаму. Думаю, я выкажу меркаванне большасці з нас, калі назову беларускую мову нашай роднай. Але ці ўсе мы валодаем ёй ад нараджэння? На нашу думку, не так істотна, як часта і працягла вы гаворыце па-беларуску. Галоўнае, што сёння увечары вы тут з намі, каб разам адсвяткаваць дзень беларускай мовы.
той, што яднае нас усіх, незалежна ад інтарэсаў, густаў ды палітычных поглядаў. З нагоды свята сёння ўвечары вас чакае квіз. Ён пакажа, якая з каманд атрымае пачэснае званне самай беларускай. Так, і свае прызавыя 6 літраў піва. А сённяшнюю імпрэзу разам з вами правядуць спадар Юген І спадарня Марыля. Юген, мабыць, самы час распавесці пра тое, што менавіта нас чакае праз літаральна некалькі хвілін? Наш квіз – гэта камандная гульня. Каманды аб'яднаныя па століках. Для таго, каб гуляць было зручней, я прапаную зараз кожнай камандзе абраць сабе назву і капітана, які будзе запісваць адказы каманды на спецыяльныя бланкі. І на нас зрабіць гэта цяпер. Просто записывай никаких. То, можливо, ви вже готові? Ці більше ніяка чекає. Подивіться, будь ласка, руки тих, хто готовий. Просім капітанаў каманд, пачынаючы вось гэтага століка, прадставіцца, паказаць капітана і расказаць сваю гісторыю знаёмства з беларускай мовай. Добрый день. Меня зовут Сергей, я капитан команды Тутейшия. Сподіваюся, що ми такі одні тутейші, а не думаю, що ти время оригінальні. Яка у мене історія? Я не ведаю, як і усі діти, я ходив у школу, вивчав родну мову. Яна мне, калі гаворыць адкрыта, не вельмі падабалася, але потым у класе 9-10 я зразумеў, што гэта вельмі важна гаворыць на сваёй роднай мове, што гэта атрыбут нашай культуры і вельмі важна і варта паспрабаваць на ёй паразмаўляць. Я паспрабаваў, мне спадабалася, і таму зараз я спрабую на ёй размаўляць усё больш і больш. І аб гэтым прашу сваіх сяброў, якіх я сёння прывёз з сабой. Мне фокус памылась, я іх раблю, але галоўнае гэта жаданне, імкненне. Ось. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Зараз мы плавно падыходзім да другога століка. Добрый вечер, меня зовут Алина, и назва нашей команды «Червоные дни». Як я прийшла до беларускай мовы, я вучылася 9 гадоў у беларускамоўнай школе, і на гэтым усё.
Як мы пазнаёміліся з усімі людзьмі, што тут сядзяць, гэта мае сябры, а гэта людзі, якія прыйшлі сюды паўдзельнічаць у квізе. Будем спадзявацца, што яны таксама стануць сябрамі. Так. Добрый вечер, меня зовут Алексей. Наша команда — это вельготные ватрушки. Ось. Ну, я сталося так, що я прийшов до білоруської мови з комуни, але ось як процес студентства був некий перелом. Ось, і я вирішив в побуті утягнути цілком повноцінну білоруську мову, і так відбувається ж мозок. Ось, ну, і так. Добрый вечер. Наша команда называется «Музей Бедос». Это уникальная команда. Мы просто такие люди, мы ничего не можем. Мы можем только копать, а можем не копать. Мы об'єднані одной ямой. Так мы сюда и трапили. Ну, а про мову тут нема чого казати. Вирос у Менску, у рускамовному асяроддзі, у рускамовнай школе, у цудоўным раёне Серабранка, дзе кожная жанчына пад 60 год шчыра ўпэўнена, што яна гаворыць па-рускаму, но калі яна ідзе праз рэчку Свіслач і бачыць, як там плавае лебедзь, яна робіць вось так. Ой, якая гусь файная, трэба ж сфотаграфаваць, унучке паказаць. І яна шчыра верыць, што яна гаворыць па-рускаму. Ну, усе мы такія ж самыя, я так разумею. Демонстративное представление. Дякую вам. Меня зовут Тоня, наша команда называется «Свет Кирогольша». По-беларуску я ўжо гады 3, мне гэта падабаецца, а пачала я заўсёды гаварыць па-беларуску. Напэўна, дзякуючы Міколі, я хацела табе гэта даўно сказаць. Дякую. Вялікі дзякуй усім капітанам за такое прадстаўленне. Мяркую, мы можем пачынаць. Пачакай. По-моему, мы забыліся на дзве вельмі важныя рэчы. О так. І гэта прызы. Нагадаем вам, шановное спадарство, што каманда пераможца атрымае 6 літраў піва. Команда, якая зойме другое месца, будзе ўзнагароджана 3 літрамі піва. А команда, што будзе трэцяй, таксама не застанецца без сваіх 2 літраў піва. Але можете нам поверыць, мало хто сёння сыдзе без падарунка, нават калі вы не п'ёце піва. Лепшы гулец ад каманды пераможцы атрымае кнігу спадара Андрэя Саннікава, папрашу, з аўтографам «Моя гісторыя». Найлепшага гульца па меркаванні арганізатараў мы таксама ўзнагародзім. І гэта будзе сюрпрыз, за які, я думаю, варта пазмагацца. Паміж раундамі квіза мы правядзем міні-гульні, усе ўдзельнікі якіх таксама атрымаюць падарункі. Таму, калі ласка, не заставайцеся ў баку. Таксама мы хочам прадставіць вам сённяшняе наша журы у асобе спадара Арсенія і спадарні Александра. Вот так чаго, цяпер вы ведаеце, каго біць, калі ваша каманда стала 4-й. Ну, вы зразумелі. Што ж, цяпер мы дакладна можам пачынаць. Наш квіз складаецца з 3 частак. Мова, літаратура і музыка. Наўпрост цяпер Марыля раздае вам бланкі для адказаў. Як вы можаце заўважыць, на іх ёсць месца для адказаў на 5 пытанняў. Кожная каманда прымае супольнае рашэнне, і капітан запісвае адказы ў адпаведныя ячэйкі. Калі у вас будуць з'яўляцца нейкія пытанні па заданнях, вы можаце звяртацца да Марылі. Што да пытанняў па падліку балаў, то да вашых паслуг спадар Арсеній. Калі ласка, над заданнямі у вас ёсць тут такія рысачкі. Напішыце там, калі ласка, каманда двукроп'я і назву сваёй каманды. Будзем удзячныя. Што ж, спадарства, цяпер, я думаю, мы можам пачынаць. Частка першая. Мова. Усе гатовыя пачаць? Да, выдатна. Нет, вы вельмі... Ніхто не гатовы пачынаць. Щось ви занадто вяле, спадарства.
Ура! Тады увага на екран, усе задання будуть так. Перше питання. Сколько літер у білоруському алфавіті? 31, 32, 33 і 34. У вас є 30 секунд для того, щоб порадиться і записати розказ. Дам ценную пораду, можете лечить литеры по пальцах, так будет простей. І єдине те, що ми забули вам сказати, коли ласка, не користайтеся гуглом, коли відповідаєте на наше питання. Дякую. Ваш час вийшов, тепер другое задание. Другое задание. Ось, тут треба. Прошу дарування, зараз ми притягнемо. Ми зараз випадково проспойлерили вам усе задання. Не всі. Ось, другое задание. Тут треба суаднесці беларускія словы з їх перекладом на русскую мову. Можете починати. Слово, которые вам треба соотнести. Круж, знич, зничка, лёг, порт и любизник. Отказы, с которыми вы мусите их соотнести. Звездочный рассол, падающая звезда, майский жук, приворотное зелье, священный огонь и льняная или хлопчатобумажная ткань. Господарство, ваш час вийшов. Наступне завдання. Запишите з допомогою білоруської латинки наступне слово. Шипшина, аркуш, удячність, жалість, пригнет і няпевне. У вас є 60 секунд, щоб виконати це завдання. Мы завтра рано,
час вийшов. Сподіваюся, ви уявляєте, що таке білоруська латинка і як її користатися. І зараз ми підходимо до 4-го задання. Тут усе просто. Тут треба визначити, з якої мови походять слова. Це слова аванс, майонтак, карма, подвиг, еуфемізм, брута, овердрафт і шахта. Приклад ви бачите на екрані. Альбо у ваших бланках. Господарство, ваш час вийшов. Цяпер вас чакае апошняе заданне, пасля якога мы попросім вас здаць бланкі. Прыгадайце, калі ласка, як мага болей прыказаць пра радзіму. На гэтае заданне вы маеце ажно цэлых 5 минут. Ось як-то вельмі хутка ўсё сканчаецца. Зараз ось 5 хвілін далі на тое, каб адказаць на апошняе 5-е пытанне, а потым усе будуць здаваць свае аркушы з адказамі. Так, ну, пабачым, што будзе пасля. Мне здаецца, што гэта вельмі будзе так, ну, вельмі як-то хутка. Можа там штосьці будзе яшчэ, які канцэрт.
Засталося 30 секунд. Господарство, час вышел. Сдайте, коль ласка, свои бланки и морыли. А теперь час рассказать вам правильные отказы. Колькі літар у беларускім алфавіце? Як вось вы думаете? Правильный отказ 32. Так, давайте отказ на другое питание. Правильный отказ наступный. Хрущ – это майский жук. Знич – это священный огонь. Зничка – падающая звезда. Лёг – это селедочный рассол. Порт – льняная или хлопчатобумажная ткань. Любизник – приворотное зелье. Третье задание – это белорусская латинка, и зараз вы убачите на экране. Судячи по реакции зали, это было самое складанное задание. Что ж, з якої мови походить слово? Слово «аванс» походит с французской мовы. Маёнтак с польской. Карма походить з індийської мови санскрит. Коли ви написали індийська мова, ну хоча за все вам так само залишили. Подзвін – это русская мова, эвфемизм – греческая, брута – итальянская, авердракс – это английская мова и шахта – немецкая. І апошнє п'яте завдання. Перед вами приклади приказок про родину. Наприклад, нема смачнейшая водица, як з родной краніцы. Бацькоў не цурайся, ад радзімы не адракайся. Где нарадзіўся, там і згадзіўся. Кожная птушка сваё гнездо любіць. Дома і салома я дома і гэтак далей. Чым болей приказок вы записали, тым болей балаў вы атрымаеце. Пакуль наша журы падлічвае балы, музычная пауза.
Може я надію.
Надышел час того самого первого конкурса, который мы вам обещали, который будет за особные подарунки. И мы попросим 5 самых смелых белорусов и белорусов выйти до нас сюда, коли ласка. 5 человек. Выйти до нас сюда. А что там будет хоть А вы побачите, выходите. А мне физическая активность заборонена. Нам треба еще 3 человека, коли ласка, выходите. Выходите, не соромьтесь, это ничего страшного не будет. Ладно, хер с ним. Хотел от Кирилла, давай. Ну, я снимаю стрим. То есть не отдыхаю. Итак, прошу тишине. Господарство, мы попросим вас навпрост уявіць, як бы вы святкавалі Дзень роднай мовы, напрыклад, праз 5 гадоў. Што адбывалася бы вакол, вы пайшлі ці паехалі, і што вы пажадалі беларускай мовы? Добра, я паўтару пытанне для тых, хто праслухаў. Уявіце, што вы знаходзіцеся ў 2025 годзе і святкуеце Дзень мовы. Што будзе адбывацца вакол, куды бы вы пайшлі ці паехалі, і што бы вы пажадалі беларускай мовы ў гэты дзень? Подзялюся, я буду не ў Расіі. Пааплодыруем. Я сподіваюся, что про 5 годов я буду на Красной площади саджать буду. А зараз хвилинка реализма. Мы будем жить у своим интеллектуальным гетто. Уже не под квазі-окупацією, а под сапраўднай окупацією. Тому збиратися для таких святкувань ми будемо як і зараз, у сутареннях, тільки ще глибі. Збиратися будуть одні і ті ж твари, кого ми бачимо кожен год. И будем так вот аккуратненько глядеть и точить сякеры. Сидеть и точить сякеры. Сидеть и точить сякеры. Точить лясы и точить сякеры. Точить лясы и точить сякеры. И думать, як бы это праз 5 год отзначить это хотя бы не у сутареннях, а на улице, но у мусорским загонщиком. А нават калі і загончык мусарскі, то это все будзе з аганьком, з музыкай, і ведаеце так, ну, лічу, што прыйдуць нейкія нашы такія самыя знакамітыя, самыя папулярныя, маладзёвыя і экшонавыя выканаўцы. Салатнуха пяройдзе на беларускую? Ой, безумоўна. Релікт не загнуцца, тонкі ход узнавяцца і... До речі, шкода, що я не додав плейлист Солодуху, це була велика помилка. Есть интернет, гуглі. Хто-нибудь ще хоче? Я сподіваюся, що через 5 років я буду розмовляти на білоруській мові, як усі амаль білоруси, не один раз у год святкуючи День білоруської мови. Безумоўно, хотелось бы собраться здесь у неким таким сакральным местом, может, наверное, съездить куда-нибудь, так само вязанку, ці день народження письменника, так само неблаго, такое место сапраўднае беларускае, которое починало белорусской мовой, и там отсвяткаваць сябрамі, например, можа з нейкімі братамі, что-то такое, выпить, потанчить, поспевать, там, незалежные гимны и так далее, что-нибудь такое. Великий дякую усім, хто відказав на наші питання. Ваші відкази були, ну, просто один лепший за другим. Вы можете сідати у своє місце, а ми покулька проверяємо задачу. Просто
Мы готовы вам рассказать про выніки першого раунда. Нагадуємо вам стажери там, коли що бійці їх. Итак, команда тутейшая. 28,5 баллов. Команда червоні дні, так само 28,5 балів. Команда музей Медуз 34 балла. Команда вільготні ватрушки 37 балів. Команда Светки Рогойши 40 баллов. Раз за літерально несколько хвилин мы почнем другую частку. Надходит час другой частки нашей викторины. Частка другая, литература. Ваша задача – это пригадать авторов и назвы творов, уривки з яких вы побачите на слайдах. На кожне задание вы будете иметь не шмат часу, только 40 секунд. Отказы зафіксуйте у бланках, які вам роздає Мария. У версии не забудьте написать назву своей команды. Коли что, не хвалитесь, все урывки, которые будут на слайдах, мы будем зачитывать. Итак, господарство, мы зараз будем починать, но середній випадок, як призначаються бали за цей раунд, кожне завдання буде давати стільки у 2 рази більше балів, чим його назва. Тобто, перше завдання 2 бали, друге завдання 4 бали, і відповідно, коли ви даєте правильний отказ і автора, і назву твора, то ви отримуєте повний бал. Коли ви даєте правильно тільки автора, можна мене послухати, будь ласка? Дякую. Коли ви даєте правильно тільки автора, чи тільки назву, вам налічується половина балу за це питання. Все? Видатно. Тепер ми можемо починати. Так, таким чином починаємо. Перший уривок.
Глянь іншы раз на яе ў расстанні, там з ёй зельём і пагляды свае. Каб хоць на міг уваскрэсла каханне, глянь іншы раз на яе. Час для ваших отказов. Другое задание. Бывай здоровым у жыцкі народзе, жыві ў шчасці, жыві ў свабодзе. І тым часам спамяні яську сваго, што загінуў за праўду для добра тваго. А калі слова пяройдзе ў дзела, тады за праўду станавіся смела, бо заадно з праўдай у грамадстве згодна, дажджэш народзе старасці свабодна. Фоток нормально. Лишнего не будет. Очень мало людей. Название какое? Третье задание, господарство. Третье задание. Я стары, я нават вельмі стары чалавек. І ніякая кніга не дасць вам таго, што на ўласныя вочы ўбачыў я, Андрэй Беларэцкі, чалавек 96 год. Кажуць, што доўгія гады лёс дае звычайным дурням, каб яны папоўнілі разумовы недахоп і багатым вопытам. Ну што ж, я маў быць бы дурным удвая і пражыць яшчэ столькі, бо я дапытлівы суб'ект. Столькі цікавага адбудзецца на зямлі ў наступныя 96 год. Час пайшоў. Зашло, не знаю. Ваш час вышел. Наступное четвертое задание. Яе забрала хутчэй. Літаральна праз секунду цела неяк механістычна выгнулася, і яна хрыпотка засмяялася. Я ўсё спрабаваў чытацца ў няўцямныя словы кшталту «спадчына», калі пачуў, што стук майго сэрца робіцца гучнейшым, скарэйшым, заглушае клубную музыку і пераўтвараецца ў постук капытоў каня, які нясецца праз поле. І перш чым канчаткова адключыцца, я паспеў пабачыць, як шуганула сінім электронным полымем стужка з тэкстам. Яна была з самазнішчальнай паперы. Шуганула і знікла. Час для вашых адказаў. Час вийшов, і апошнє п'яте питання, після якого ви мусите здати мені бланки. Так, это апошні урывак. Ну, бывай, сказала босшая. Мне, напэўна, пора. Дзякую за прыемна прабаўленыя дні.
Да не плач ты, придурок, иди до своих тебе, мабуть, уже шукають. Мне зрабілася ясно, больше мы не побачимся. Мне не было места у яе завтра, мне наогул больше не было места. Нигде. Накинувши на белую сукенку цемру, она сошла в ночь по дзявочаму катком. Як сходзіць у вечаровыя без тыя, про кого б ты ніколі б не подумал. Нават калі б захацеў. Час для ваших отказов, после яких вы сдаете мне звонки. Пожалуйста, час вышел, попрошу сдать мне бланки. Час для отказов. Перший уривок нагадываю, это ось на слайде. Як ви думаєте, хто этот уривок написав, як це називається? А назва? И правильный отказ – романс. Прошу вашей внимания, не Зорка Венера, а романс. Где-то будет решиться. Это довольно легко. Кто отгадал? Як ви думаєте? Безумовно. Костусь Калиновский, Мариська Чорноброва, Галузка. Що ж, ладно, будемо сподіватися з прозою буде ярчей. Третє завдання. Як ви думаєте, хто це написав? Видатно. Это правильный отказ. Итак, я чув, що догадалися, що це сучасна література, і тому мені цікаві ваші відкази. Марцинович. Марцинович мова, так. Кирило Курва. І опошнє п'яте завдання. Це саме сучасна література, як ви думаєте? Є варіанти? Нема варіантів. Где-то Альгерд Бакаревич, «Белая муха заботится мужчина». А теперь час для нашего жюри подвищить баллы, а для вас отпочивать.
гаспадарства я прапаную вам згуляцца яшчэ одну гульню, досыць вясёлую. Тут нам спатрэбіцца ўжо 3 чалавекі. Пажадана не тыя, што ўдзельнічалі, але як бы мы не вас не абавязваем. Толькі 3. Толькі 3. Выдатно, у нас есть 3 человеки. Развернитесь от вами, и ласка до большинства людей. Я дам вам микрофон, представьтесь, и ласка. Если вы еще не представляетесь, расскажите про себя, про белорусскую мову. Алина уже говорила про белорусскую мову и про себя. Привет, я Ульяна, и я Ульяна. Я Марта. Белорусскую мову засудила в моей житии, и она мне геройная и дорогая. Я теперь не люблю. Ну а теперь задание. Умовы такие. Умовы такие. Ваша задача придумать диалог, але тут есть певные так нюансы, вы повинны его сыграть, але это будет диалог без слов, и все повинны ведать, что этот диалог придется поговорить. І яким чином гэта рабіць ваше задание? То бок вы можете показывать штосьці, але не выкарыстоўваць слова. Вы не можете говорить, але трэба было, каб было зразумела, што гэта дыялог па-беларуску. У вас есть час для абмеркавання, для прыдумлення, калі вы будете гатовыя за 5 минут. Это что, не забывай.
Я так розумію, ви пішли копати бульбу. Так. Це правда, білоруський діалог. Я прошу аплодисментів, це було надзвичайно складне завдання, і щиро ви справилися з ним як мога лепей. А за це ми мусимо видати вам подарунки. Так, пакольки гэта задание было складаным, то і подарунки тут выходзяць на новый ўзровень, гэта журавіны. Вялізны дзякуй нашим смелым удзельніцам. А теперь еще больше напомню. Нет, наўрад ці больше, это самая цікавая частка. Это та частка, где мы вам кажем, колькі баллов вы заробили за гэты раунд. Итак, хоць тут і просяць не пачынаць з іх, але каманда тутэйшая 3 балы. Команда «Червоные дни» 10 баллов. Команда «Вільготные ватрушки» 12 баллов. Команда «Музейная душ» 16 баллов. И команда «Светки Рогойши» 28 баллов. Ідеально на хвилинку ми будемо починати нашу третю частку квіза – музикальну. Без варіантів. Хорошо, особенно в кадре. Пустота. Можно я отсюда, в принципе, просто... Нет, видно немножко. Таким чином, господарство, третя частка нашого квізу музична. Ваша задача – это прослухать урывки из песен и записать у бланки их назвы виконавцев. Кожный из урывков будет звучать двоечку. Нагадаю вам, что у версии на бланках важно записать назву свою команду. Баллов. Усе застається, як і в попередньому конкурсі. За кожне завдання дається у 2 рази більше балів, чим його номер. За наполову виконане завдання, то тільки виконавці, ці тільки пісня, дається полова балів завдання. Дякую за увагу, ми можемо починати. Перший уривок. Да, мы забыли сказать, кожный урывок будет повторенный двоечі, тому не хвилюйтесь. На жаль, громче нельзя, потому что это колонки телевизора. Зараз буде ще раз, уважно слухайте. Ви поки що записуєте свої кази, зараз ми поспробуємо зробити музику гучніше. Микрофон з колонками. Буде вельми древно. Все почули?
Зараз ми пройдемо його третій раз на всякий випадок. Ну, это первое задание, а теперь другое задание. Jeszcze raz. Итак, третий урывок. Бумага клялась. И еще раз. Наступная музычная композиция. Автор. І апошній уривок, після якого ви здасте свої бланки. Ще раз. Я ще литерально несколько секунд на все дописать. Сподарство, давайте свои бланки. Итак, час для праці наших журі. Праз літеральну хвилинку ми проведемо з вами апошню гульню на наші особливі подарунки. Тому рихтуйтеся. Нам будуть потрібні 4 чоловіки.
Обожнюю наш конкурс. Я одразу скажу вам, выдохните, они такие складанные папери. Они не такі просто, як перші. Ці всі ви і всі останні присутні ведають гульню крокодил. Выдатно. То бок я могу не тлумачить правила. Ваша задача буде згулятися со мною у не вельми просто і не вельми звичайно, як крокодил. Вы будете показывать 4 дзеячаў і 4 дзеячак беларускай культуры, то бок літаратуры, мастацтва, музыкі і так далей. Кожнаму з вас дастанецца по одной особе жанчыне і мужчыну. Усе астатнія прысутныя ў зале мусяць адгадаць, каго паказваюць людзі. Итак, я вам раздаю задание. Дай микрофон. Что не разходится тут, так прокатит. Можно верши памятаешь? Верши памятаешь все? Я буду верши показывать. Снежность умирает. Калі хтось з вас будзе готовы, калі ласка, сігналізуйце, і мы пачнем. Да ничего. Я могу перший одну за собой. Выдатна, давайте. Для початку одразу, гэта мужчына чи жанчына? Гэта жанчына. Цяпер паказвайце. Калі ласка, зрабіце так, каб было відаць усім. Хлопчик, Сергей, давай газу. Вернешься. Пачынайце. Гэта... Светлана Алексеевич. Выдатна, правильный отказ. Сынковый клуб. Дякую. Ці можете ви показати раз другу? Я не пам'ятаю. Добре. Ну, Максим потом. Поки що ні, добре. Так, конечно. Гэта жанчына? Жанчына. Анна Катажина Радзивилл. Мужчину? Правильно, это Марк Шагал. Жанчына? Жанчына. Есть прав. Гуляйте, Саша. Вспоминайте самых ведомых жанчин. Да, напевно. Правильно. А теперь нам дядьки будут показывать... Вы можете показать? Женщину, мужчину? Кто будет показывать вас? Вы, женщина, мужчина? Мужчина, показывайте. Правильно. Так, кто у вас осталось? У вас женщина? Добре, тоді, напевно, просто наведу на думку усіх присутніх. Її називають білоруською Жанною Дарк. Хто-небудь ведає? Правильно. Дякую. Зараз. Мужчина, показуйте, будь ласка. Глядите, это будет латиница буквы. Не аббревиатура, а буквы. Перша буква. Як яно виглядає? Юліан Брусович. Перша. Чего вы выиграли? Надо нам прийшло.
Видатно, хто є ще? І у вас і жовтий мужчина. Все, так? Видатно. Хто зараз буде? Зараз буде мужчина. Всего 2 литра. Это максимум, что мы можем выиграть, это при неквалификации. Так как ты решил. Вядомый мужчина Беларуси. Ну, жито. Солод. Солодуха? Нет, жито. Ящ? Нет, ну я ящ. Ну ладно, муля. Да. Все. Я бы сказал. Велике дякую нашим удільникам. Я попрошу зайняти своє місце. Ті готові журі, журі вже подвели виніки третього раунду. Зараз ми їх зачитаємо і далі покинемо крику часу на те, як підлічити і підсумувати всі виніки. Але перед гэтым мы с вами прослухаем усе правильные отказы. Вы еще помните задание, до речі? Видатно. Ну, в любом випадку мы вам их напомним. Перше задание было таким. Як ви думаєте, який правильний отказ? Что ж, это правильный отказ. Другое задание было таким. Ну, в принципе, да. Я думаю, кто ведал, то и ведал. Третье задание было, которое отказ Левон Войским так само зарешили за правильный. Все помните правильно, да? Низкий с Гуантанамо. И опошнее. Все памятують уривок? Я могу его не включать? Гэта новий бенд, песня «Гэта земля». Песня, з якою яны першы раз спрабавалі трапіць на Євробачення, але не атрымалася. Итак, это были все правильные отказы, а теперь жюри подлічвае вынікі.
Маловероятно, что мы все с вами Наше жюри скончило свои подлики, и я даю слово старшине нашего жюри, Спанару Арсению. У выніку чесних і сумленних подлікаў мы вызначылі пераможцаў. Итак, гэта команда «Чырвоныя дні». 60 з паловай балаў. О, я побачаю. Легче с конца. Але калі казаць про самых найлепшых, про тых, да, про тых, хто, так скажем, атрымаў перамогу, гэта все ж таки Светкі Рагойшы. Первое место 98 баллов. Я вас вижу. Другое место это вильготная ватрушка. 79 баллов. Что? Туалетик можно? Конечно, можно. Налево, слева. И я ще раз віншую всіх з гэтым святом, з Днем родной мовы. Всім дякую. Это еще далеко не все. Теперь команда пераможцаў мы хотели попросить параиться поміж собой, кого вы лічыце своим наилепшим гульцом. Вы вызначились, давайте кому-нибудь дам микрофон и скажете. Это Доня. Капитан. Ура! Виват! Самым лепшим был этот чувак, який сидит слева от меня. Похлопайте ему, похлопайте ему. Дело гениальное, дело гениальное. Итак, спадарство, для того, що я почну подарунки. Теперь наш, скажем так, организаторский, умовно кажучи, вердикт. Мы пораились, поглядели не только на сам квіз, але й на ті гульні, які відбувалися поза їм. І як самому активному, позитивному, дальнобачному гульцу мы хотели подарить гэты сцяг. Кому мы хотели подарить? Мы бы хотели подаровать гэты стяг, ну, незручно кто-нибудь стягте. И мы хотели подаровать гэты стяг капитану команды Музея Медуз Алексею Грохову. Алексей, прошу. Алексей. Аплодисменты.
Итак, щирий дякую всім, хто прийшов. Дякую за ту атмосферу, яку ми всі разом створили. І я так само сподіваюся, що ця імпреза буде не опошена. Да, поки зустрічі зичим вам на розвітання, розуміння во всіх його сенсах, здійснення ваших мар, жаданнів і світлої будучині нам усім. Дякую велике вам усім, до побачення. Усім до побачення, на гэтым стрим скончається.